Добры дзень, шаноўнае спадарства, добры дзень, шаноўныя сябры. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы будем казаць пра падзеі, якія адбываліся паміж 16 і 22 лютым 2025 года. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. Першае, гэта 20 лютага гадавіна забойства в лукашэнкаўскай турме Ігара Ледніка. 20 лютага таксама другая падзея, гэта Дзень герояў Небеснай Сотні. Трэцяя падзея: 22 лютага масавыя забурэнні ў Балгарыі. Чацвёртая: 18 лютага перамовы Саудаўскай Аравіі паміж Злучанымі Штатамі Амерыкі і РФ. І пятае: 22 лютага в 1883 годзе в гэты дзень нарадзіўся герой беларускага народа Станіслаў Булак-Балаховіч. Дзень Булака Балаховіча. 20 лютага был уже год, як был забіты вядомы лідар беларускіх прадпрымальнікаў, праваабаронца, вядомы міжнародны эксперт па розных пытаннях, знаўца пытанняў, звязаных з Будапешцкім мемарандумам, сябра беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі, сябра руха салідарнасці «Разам» Ігар Леднік. Гэта страшны удар па всей Беларусі, таму што в першую чаргу Ігар Леднік — гэта чалавек, які змагаўся за правы беларусаў. Ён был сапраўдным рыцарам права. Его нельга было осуждать и сажать в турму, потому что он инвалид другой группы, и таму лукашэнкаўскія каты, калі далі ему палітычны прысуд і кінулі ў вязніцу, яны ведалі, што яны забіваюць чалавека. І вось якраз 20 лютага адбылася трагедія. Ігар цяпер в небеснай Беларусі. 20 лютага адбываліся акцыі в Брюсселі і Вільні, прысвечаныя памяці Ігара. Ведаю, што в нядзелю будзе акцыя в Варшаве, дзе его таксама будуць прыгадваць. Але, натуральна, вельмі жахліва, што штодзень мы можам бачыць інфармацыю пра дзейнасць і самого Лукашэнкі, і ягоных катаў, а пра нашых пакутнікаў, пра нашых герояў вельмі эпізадычная ідзе інфармацыя, нават калі вот адбываюцца такія вот сумныя гадавіны, як год, як забілі Ігара Ледніка. Это таксама паказчык того, што яшчэ не до конца мы самі, беларусы, абсэнсавалі, што лукашэнкаўскую банду трэба знішчаць любымі сродкамі, любымі механізмамі, любымі дзеяннямі. Бо, ушаноўваючы памяць герояў, мы адначасна, хочам мы гэтага ці не хочам, все-таки прыбліжаем канец той лукашэнкаўскай хеўры, якая сёння захапіла Беларусь. На вялікі жаль, Ігар не дажыў до того моманта, калі не будзе пачвары Лукашэнкі, калі не будет палітычных рэпрэсій, калі не будзе палітвязняў у турмах. Але ж ён змагаўся і практычна і за кожнага палітвязня разам з намі свой час. Ён змагаўся за справы і свабоды всех беларусаў. І калісьці беларуская справа, справа Ігара Ледніка, яна пераможа, бо прыйдзе той час, калі на беларускай зямлі будзе кіраваць не лукашэнкаўская банда, а права і законнасць. Тое, за што змагаўся заўсёды Ігар Леднік. Светлая памяць. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, запрашаю вас в нядзелю а 14 гадзіне да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў, дзе мы мусім разам сказаць пра ты трагедію, якая сёння в нашай краіне. Будзьма разам, свой да свайго па свае. Другая падзея таксама 20 лютага, гэта дзень герояў Небеснай Сотні, афіцыйнае свята ва Ўкраіне. На вялікі жаль, той Майдан, які был спадзяваннем для всей Европы, ён практычна знішчаны вот сучаснай расійска-украінскай вайной. За шмат уже загінула людзей. І тыя людзі, которых я ведал по Майдану в Киеве, мало кого уже засталося в живых. Бо вайна тотальная уже 3 гады, і гэта страшная вайна. Я ведаю, што в гэты дзень кіраўніцтва Украіны, якая не была на Майдане, складала кветкі і венкі да афіцыйных помнікаў, таму што гэты дзень в афіцыйным календары украінскай улады, ім нічога не зрабіць іншага. Але мы не забудземся ніколі, беларусы, тое, што адным з першых загінуўшых на Майдане, адным з першых Небеснай сотні был герой Украіны і сапраўдны герой Беларусі Міхаіл Жызнеўскі, які вымушаны был ва Ўкраіну просто збегчы ад ГБшных рэпрэсій, яшчэ калі был непаўнагадовым. Мы не мусім забываць, што вот гэтыя жахлівыя дні расстрэлаў на Майдане 18-20 лютого паміж забітых герояў Небеснай сотні таксама беларус Якаў Зайко. Гэта депутат Верховной Совета Верховной Рады Украины, якая абвяшчала незалежнасць. Он был абраны по Житомирской области. Все, хто его ведаў, кажа, что это был вельмі прыстойны інтэлігент. Ён нарадзіўся у нас на Навагрудчыне, але ж так его лёс склался, что он стал сур'ёзным вельмі палітычным дзеячом менавіта ва Ўкраіне, змагаўся за незалежнасць Украіны, за все людскае там і загінуў таксама і ёсць паміж гэтай Небеснай сотні. Для мяне таксама ёсць паказчык нашего гнюснага часу. Это тое, што тыя забойцы, которые забівалі герояў ва Ўкраіне, практычна до этого часу не толькі не наказаныя, частка з іх нават не названая. Чаму? Таму што заўсёды пасля Майдана да ўлады прыходзілі людзі, которые былі только з Майданам звязаныя, бо Майдан баяцца, бо Майдан — гэта людзі. Майдан ненавідит ГБшная ўлада Пуціна, бо па іхніх правілах людзі даводзяцца да стана рабоў і мусяць выконваць только тое, што трэба ГБшнікам, тое, што трэба начальства. Але баяцца людзей, а значит, і Майдана, шмат якія палітыкі, што ва Ўкраіне, што в іншых краях, дзе яшчэ ёсць дэмакратія. Бо занадта много правоў і свабодаў отобрали у людзей за апошнія дзесяцігоддзя. І тут якраз пачвара Лукашенко был адным з першым в Европе. Вось гэтыя страшныя працэсы, якія ахапілі сённяшняе грамадства, пачыналіся в тым ліку і праз лукашэнкаўскую дыктатуру. І падкрэслю яшчэ раз тое, што не наказаны забойцы Небеснай сотні, гэта якраз вельмі кепскі знак для всех нас, які паказвае, в які час мы жывем. А для нас, беларусаў, канешне, трэба было ведаць, хто гэтыя нелюдзі, якія забілі Міхася Жызнеўскага. Не ведаю, ці калісьці будзе праўда пра гэтых забойцаў, ці не будзе, але вся Небесная сотня — гэта светлыя людзі. Яны змагаліся не толькі за сваю краіну, не толькі за свой народ, яны змагаліся за права, свабоду, за справядлівасць. І бачна, што не так шмат сёння справядлівасці, бо паміж героямі Небеснай сотні некалькі десяткаў сябраў партіі ВОС Свабоды. Калі вы зараз паглядзіце рэйтынгі палітычных партій ва Ўкраіне, вы ее практычна не знойдзеце, хаця яны практычна все сёння на фронте. Светлая памяць героям Небеснай сотні. І, беларусы, не забывайцеся, што в той перамозе Майдана, в тым моры, украінскім моры, былі таксама і нашыя беларускія людзі. Нашы беларускія героі. Памятаем пра іх. Трэцяя падзея, яна для меня абсалютна нечаканая. Гэта тое, што в субботу 22 лютага адбываліся акцыі антиевропейские в Болгарии. Но Болгария, яна спецыфічная краіна Усходняй Европы. Яна трапіла под еўраінтэграцыю. Здаецца, абаронена ад расійскага напада НАТО. І там у них узнікае новае пытанне. Добра, што вошло нарэшце Болгария в шенгенскую зону. Добра для тых беларусаў, которые па-за межамі Беларусі апынуліся. Але ж знікла там яшчэ одно такое пытанне, бо весь час в Болгарии палітычны крызіс. Там за апошнія гады весь час адбываюцца тэрміновыя выбары. З цяжкасцю фармуюцца кааліцыйныя ўрады, в асноўным гэта кааліцыйныя ўрады праеўрапейскія. Але ўзнікла вельмі сур'ёзнае пытанне, бо па выніках апошніх парламенцкіх выбарах сфармавана кааліцыя, якая хоча перайсці з нацыянальнай валюты Балгаріі леў вось, да еўра. І вось якраз супраць гэтага выступалі людзі в Сафіі, сталіцы Балгаріі. Акцыя пачыналася каля Нацбанка. Праводзіла дастаткова вядомая партія «Адраджэнне» гэтую акцыю, якая закончылася тым, што пачаўся штурм будынка, былі пабітыя паліцыянты, былі затрыманыя людзі. Дастаткова масавыя забурэнні, якія паказваюць, што ідэі еўраінтэграцыі ва ўсходзе Еўропы яны все менш і менш маюць плюсоў. Больш таго, наперадзе у Еўразвяза дастаткова цяжкія часы в эканоміке. Бо можна паглядзець статыстыку па Нямеччыне, можна паглядзець, што наперадзе дастаткова могуць быць цяжкія взаемаадносіны са Злучанымі Штатамі Амерыкі, дзе Дональд Трамп кажа про тое, што он будет адстойваць інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі, нават цалкам магчыма гандлёвыя войны. Ну і, натуральна, вайна ва Ўкраіне, бо Злучаныя Штаты Амерыкі не хочуць несці расходы по гэтай вайне, гэта уже адназначна. І Европа мусіць взять на сябе в тым ліку і фінансавы цяжар, звязаны з вайной ва Украіне. Таму не ведаю, наколькі в гэтай сітуацыі маюць рацыі тыя, хто выступаюць за знішэнне нацыянальных валют, аддаючы частку суверэнітету Брюсселю. Самае кепскае во всех гэтых рэчах і гэтых еўраскептиках, бо в асноўным это ультраправыя партыі, якія завязаны на Москву, якія маюць прапуцінскую дастаткова сур'ёзную пазіцыю, бо все гэта идет в одном комплексе. И думаю, что вот таких вот акций, как было в Софии в субботу, в Европе будет все больше и больше. И поглядим еще, чем закончатся выборы в Нямеччыне, бо эти парламентские выборы маюць вельмі вялікае значение. А в Болгарии пакуль яшчэ ёсць нацыянальная валюта, пакуль яны не перайшлі на еўра, вот перейдут ці не перейдут, гэта залежыць не толькі ад болгар, это залежыць яшчэ ад тых працэсаў, якія ідуць в глобальным свеце. Паглядзім, як будет развиваться ситуация с финансами в Европе и с национальными валютами в тых краінах, якія захочуць перайсці на евро в бліжэйшы час. У всякім разе, калі казаць пра досвед Харватіі 2023 года, калі яны перайшлі на евро, там ёсць дастаткова шмат мінусаў, якія ўзніклі менавіта пасля таго, як харваты адмовіліся ад сваёй нацыянальнай валюты. Але ж і еўра мае таксама свае перавагі в такіх краінах. Чацвёртая падзея, яна вельмі такая глобальная. Гэта перамовы в Саудовской Аравіі, в сталіцы Саудовской Аравіі Эр-Рыядзе, якія адбыліся 18 лютага паміж амерыканскай дэлегацыяй, якую ачольваў дзяржаўны секретарь Рубіо, і расійскай дэлегацыі, якую ачольваў Лавров, міністр замежных справаў. Адразу скажу, што пакуль аб'ектыўнай інфармацыі пра гэтую сустрэчу няма. Вельмі шмат домыслаў. І гэтая сустрэча, яна мае для Беларусі кепскія рэчы, в першую чаргу па месцу, дзе гэта адбывалася. Бо Саудаўская Аравія, яна зацікаўленая краіна ў спекулятыўных коштах на нафту. А я вельмі спадзяваўся на тое, што прыход якраз да ўлады Дональда Трампа в Злучаных Штатах Амерыкі, все-таки ён здольны будзе не дапусціць, каб былі спекулятыўныя кошты на нафту. Гэта ён рабіў, калі быў першы тэрмін прэзідэнтам, між іншым. Бо менавіта спекулятыўныя кошты на нафту, яны і ўзрасцілі і тэрарыстычны рэжым Пуціна, і сетку міжнароднага тэрарызма, з якім вот таксама спрабуе змагацца цывілізаваны Захад, і не все у него добра атрымліваецца змаганне з тэрарызмам. А сустрэча Саудаўскай Аравіі паказвае, што і змагацца з Расіяй так Захад чамусьці не хоча. Чым это звязана? Ну, это звязана з тым, што і Дональд Трамп, і іншыя сур'ёзныя палітыкі, яны ведаюць, што такое геапалітыка. І па класічнай геапалітыкі тыя абшары Еўразіі — гэта тая тэрыторыя, якая ёсць стратэгічная, важная пры глобальных канфліктах. Хартланд так званы. Ну, калі вы паглядзіце па гісторыі, то некаторыя аналогіі такія ёсць, но тут больш важна, што гэтае палажэнне ёсць в галовах всіх сур'ёзных амерыканскіх палітыках. Больш таго, у них есть досвед коаліцыі со Сталиным, Сталинским Советским Союзом. Ну, вы самі разумееце, што сённяшні Путин такой же людажэр, як і Сталин, только он яшчэ не паспел зрабіць столько злачынстваў, колькі зрабіў Сталин. Таму такія аб'ектыўныя падставы тэарэтычныя па сделке паміж Злучанымі Штатамі Амерыкі і Расіяй, яны існавалі заўсёды. Захад, між іншым, рабіў все, каб Савецкі Саюз захаваўся, і зараз ён таксама спрабуе в том ці іншым фармаце не только перасягнуць Расійскую Федэрацыю ад Китая, але ж, ну, зрабіць гэтых нелюдзей, гэты нелюдскі ГБшны рэжым саюзнікам, таму што сёння і в Злучаных Штатах Амерыкі, і на Захадзе ідзе страшная ідэалагічная бітва, бо практычна праводіцца эксперымент над людзьмі. І все больше и больше необальшавізма, калі замест дыктатуры пралетарыята гэта заменена перавагамі сексуальным, расавым і рэлігійным меншыням, і знішчаецца вот тая еўрапейская цывілізацыя, которая была заснавана на хрысціянстве. І такім чынам тут такія краіны, як Беларусь і Украіна, яны часам могуць стаць проста крайнімі і быць ахвяраванымі падчас вельмі сур'ёзных глобальных працэсаў. Да таго ж, вайна ва Украіне тотальная адбываецца 3 уже гады. І для меня, як для беларуса, абсолютно непрымальна статус грамадзян Рэспублікі Беларусь на тэрыторыі Украіны. Беларусаў там трымаюць в якасці ізгояў, я неаднойчы пра это казаў. На вялікі жаль, пра это, пра правы беларусаў в Украіне, казала толькі Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, бо все астатнія падстрайваюцца пад уладу Зеленского. А чаму беларусы сталі ізгоямі в Украіне? Все вельмі проста, бо Зеленскаму трэба было перавесці на кагосьці сваю адказнасць, што расійскія акупацыйныя войскі як на парадзе дайшлі да Кіева і захапілі збярэжжа Азовского мора. І якраз вот тут беспраўныя беларусы трапіліся пад руку. Шмат было і фэйкаў на пачатку агрэсіўных дзеянняў Расіі, калі там яны лукашэнкаўскія нейкія танкавыя калоны знаходзілі, якіх не было, і іншыя часткі, шла прапаганда. Беларусь да гэтага часу пішацца з маленькіх літарах некаторых украінскіх СМІ. На вялікі жаль, беларускі народ паневолены, его інтарэсы адстойваць практычна ніхто не бярэцца, все ідуць па іншых схемах. А другая, это непрымальна. Трагічны лёс беларускіх добраахвотнікаў. Калісьці во Львове я пратэставаў супраць таго, што далі пашпарт грамадзяніна Украіны, як я лічу, расійскаму нацысту Сергею Кароткіх. Это было зроблена, это была вялікая памылка Петра Порошенко, потому что сам Сергей Коротких пасля принял вельмі актыўны удзел для того, каб адхіліць его от улады. И вот Сергей Коротких не только показал мастер-класс, як стать легальным миллионером на войне в 15 годзе, а яшчэ он падрыхтаваў дастаткова шмат кадраў. І вот тыя праблемы, про которые хоць зрэдку кажуць СМИ, это якраз звязаны з гэтай фігурай. А так ва Украіне не было, нема і, на вялікі жаль, бліжэйшай перспектыве пры ўладзе Зеленского не будзе ніякіх аб'ектыўных падстаў для фармавання беларускага войска. А найбольш непрымальна для мяне гэта тое, што вот гэта трохгадовая вайна, яна резка змацніла Расію ў вайскова-мілітарным стане. Ну, сведчаннем гэтага з'яўляецца і тое, што расійскія войскі паўзуць па Украіне. Зеленскі не толькі распачаў антибеларускую кампанію в СМИ, а там манаполія на інфармацыю, таму калі б хацелі все гэта спыніць, даўно бы спынілі. Вось ён яшчэ умудрился зрабіць так, што кепскія адносіны сталі со всеми практычна суседзямі. Адзінае выключэнне — это румыны, і то толькі таму, што там былі адменены прэзідэнцкія выбары, другі тур. Калі бы гэтыя выбары адбыліся, там было бы тое ж самае, што в іншых краінах. Сітуацыя вельмі такая напружаная, бо гэтыя краіны хочуць падтрымліваць Украіну, яны цудоўна разумеюць, як і беларусы, што Расія агрэсар, але ў сённяшняй улады ва Украіне многія рэчы выходят на першы план, як, напрыклад, інтарэсы барыг па зерну, чым псаваліся адносіны в Польшы, і таму не здзіўляйцеся, што в Польшы, напрыклад, па апошніх апытаннях каля 20% мае канфедэрацыя, якая як ультраправая партія выступае практычна за пуцінскія бачанне света і супраць Украіны. Это в Польшы, якая найбольш дапамагала Украіне. Зеленскі тут зрабіў недавно яшчэ одну памылку: ён влез в прэзідэнцкія выбары на баку ПО, Платформы абывацельскай, што, думаю, не вельмі спадабалася ПіСу. Гэтай памылкі нельга рабіць беларусам, таму што вот, напрыклад, сюды падкрэсліваю, што меня з кандыдатам ад ПіСа аб'ядноўвае тое, што мы знаходзімся в розшуку в Расійскай Федэрацыі, а з кандыдатам ад ПО тое, што я зараз жыву ў Варшаве, дзе он з'яўляецца мэрам. Ну і тут таксама не забываем, што Зеленскі цалкам влез в выборы президента Злучаных Штатах Америки, а Дональд Трамп, на мой погляд, вельмі слабо нагадывает мать Терезу. И думаю, что стаўленне его персонально до Зеленского дастаткова зараз будет моцна шкодзіць Украіне. І вот сам факт вот гэтых перамоў, мітусня, которая пачалася в Европе, бо яшчэ пакуль нічога не зразумела, будет сделка, не будзе сделка, будзе спыненне агню, будзе прыпынена вайна, не будзе, на якіх умовах, як это все будзе. Это такі вот период нестабільнасці, і в этой ситуации беларусам трэба разумець, што яны абавязаны падтрымліваць всех, хто змагаецца с расійскім імперыялізмам, бо расійскі імперыялізм — гэта наш спрадвечны вораг, але ж не мець лішніх ілюзій наконт сённяшняй улады ва Ўкраіне, бо это ілюзіі просто шкодныя, в першую чаргу да тых людзей, которые малююць схемы, добрыя для 19 стагоддзя, але ж якія абсалютна не дзейнічаюць в 21 стагоддзі. Вельмі трывожныя пачуцці маю пасля вот этой першай сустрэчы в Саудовской Аравіі. Не гатовы зараз сказаць, да чаго канкрэтна гэта можа прывесці, але самае страшнае для нас, беларусаў, што варванне расійскіх войскаў. ва Ўкраіну, яна таксама в пэўнай ступені легімітызіравала, як это не дзіўна, злачынны режим Лукашэнку і самого пачвару Лукашэнкі. Я кажу пра тыя санкцыі, которые якраз накладаліся на Беларусь, а не на Лукашэнку, і звязаныя з 24 лютым 22 года. Это при тым, што мы заўсёды выступалі катэгарычна супраць сумесных манёвраў з расійскімі войскамі на нашай тэрыторыі, наогул да всего вот этого комплекса незаконного, калі нас сцягвалі вайсковую інтэграцыю с новой империей зла, путинской Россией. На жаль, сёння так у нас практычна няма санкцый наконт палітвязняў. Наши прапановы, каб все санкцыі, которые вводились раней супраць лукашэнкаўскага режима ці супраць Беларусі, як кажуць все, вот, были переведены только на одно пытанне по палітвязням, это зроблена не было. Тут у Лукашэнкі развязаны руки для террора. І, на вялікі жаль, нацыянальныя інтарэсы беларусаў, каб не было трэцяй сусветнай вайны, каб была выведена ядерная зброя з тэрыторыі Беларусі, каб беларускі народ все-таки имел право выбирать уладу. Это галоўнае права, якого беларусы пазбаўлены з далёкага 96 -го года. Вот гэтыя пытанні, яны наогул сёння не в павестцы дня. І думаю, што в рядзе пра гэта не казалі. Ці будзе Трамп при сустрэчы с Путиным, который эта сустрэча калісьці адбудзецца, і она будет мець галоўнае значэнне, казаць нешта пра Беларусь, я не ведаю. В той сітуацыі, якой апынулась наша нацыя, бо беларускі народ знішчаюць. І гэта трэба цудоўна разумець. Москва знішчае беларускі народ менавіта праз незаконную лукашэнкаўскую банду. В этой ситуации, конечно, трэба было бы, каб беларускія палітычныя сілы не спрабавалі заняць там бок Украіны, у них там свои інтарэсы, бок Европы, у них там свои інтарэсы, бок нават ЗША. Я спадзяюсь, что уже нема людей, которые будут нам рассказывать про мудрого Путина, так, и что без России белорусы погибнут. Я думаю, такой гнусность, так, уже засталася в истории. И до этого люди не скатятся. Але ж нават праводзя палітыку тых краінаў, которые я назваў, беларусы губляюць сябе. Выйсце ёсць, гэта павінен быць мемарандум беларускіх палітычных сілаў, які заснаваны в першую чаргу на канстытуцыі, без всяких лукашэнкаўскіх рэжымаў, на аб'яднанне навокал гэтага дакумента, бо сёння як ніколі пагроза для беларускага народа узрастае. Все шляхі, которые бачацца, яны вельмі небяспечныя і для беларусаў, і для іншых жыхароў Усходняй Европы. Бо ёсць вельмі вялікая рызыка, што, як і падчас першых і другой сусветнай вайны, менавіта гэтымі землямі будуць меряцца сіламі краіны, якія прэтэндуюць на гегемонію в свеце. Нагадаю, што беларуская нацыя не только згубіла некалькі мільёнаў на кожнай з сусветных войнаў, это нацыя, якой нават ніхто і не выплачваў тое, што положено было за тое, што, напрыклад, мы паміж пераможцамі над страшным нацызмам. На вялікі жаль, весь час спрабуюць зрабіць беларусаў вінаватымі і весь час рабілі так, каб беларусы не маглі выкарыстаць свае правы. Чакаем далейшых падзей. Паміж дастаткова інтэнсіўнымі кантактамі паміж Масквой і Вашынгтонам, паміж Вашынгтонам і еўрапейскімі сталіцамі, глядзім, што робіцца ва Ўкраіне, і пры гэтым салідарныя з народам Украіны, і мы не павінны быць закладнікамі той улады, которую украінцы выбралі в 2019 годзе. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube канал Вячаслава Сіўчыка. Калі ласка, распаўсюджваць інфармацыю, што такі канал ёсць. Калі ласка, каментуйце, калі ласка, задавайце пытання. І, может быть, самае галоўнае, ж такі цяжкі час, калі ёсць магчымасць аказваць фінансавую дапамогу, што можна зрабіць па спасылцы, якая ёсць в першым каментару под гэтым відэа. Давайте будзем разам. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея, яна все-таки светлая. Гэта 22 лютага, дзень народзінаў сапраўднага героя Станіслава Булак-Балаховіча, які нарадзіўся яшчэ в 19 стагоддзі, нарадзіўся на Віленшчыне. Цяжкі был его жыццёвы шлях, таму што ён і удзельнік Першай імперыялістычнай вайны, і грамадзянскай вайны в Расійскай імперыі. Але ж для нас вельмі важна то, што гэты чалавек, які прынял прысягу ради Беларускай Народнай Рэспублікі, які фармаваў беларускія вайсковыя адзінкі, які змагаўся, адкрыта змагаўся пад бел-чырвона-белым сцягам за незалежнасць Беларусі. Для нас это самое галоўнае. Бо якраз таких баявых афіцэраў і баявых генералаў сёння не хапае беларускаму народу. Хотел бы звярнуць увагу на тое, што тесно звязана з даты, з жыццём самого Булак Балаховича, про якого, конечно, можно было говорить значна больше, чым я маю часу на Ютубе. Вось, вельмі цесна звязана і тыя падзеі, якія адбываліся ўжо ў 20 стагоддзі, якія мелі лёсавызначальны характар. Гэта і тое, што мінулую нядзелю был Дзень незалежнасці Літвы, бо была абвешчана Тарыба, першая ўлада незалежнай Літвы, якая в тым ліку была з беларускім пытаннем, потому что былі міністры беларусы в Тарыбе, был беларускі батальён в літоўскім войске, які пад бел-чырвона-белым сцягам змагался за незалежнасць Літвы. Ну і больш важна для беларусаў гэта тое, што 20 лютого 18 года был створаны секретариат, ну, практычна першы выканаўчы орган у 20 стагоддзі беларускай нацыі, секретариат Рады БНР. Ну и на наступны дзень, 21 лютага, это першая уставная грамота БНР. Всего было пять уставных грамот, якія в 1918 годзе былі звароце да беларускага народа. Конечно, галоўнае — гэта третья, 25 сакавіка, але ж кожная з гэтых гістарычных дакументаў вельмі вялікую мае значнасць, бо гэтыя дакументы дазволілі і Станіславу Булак-Балаховічу быць героем і в маіх вачах, і шмат каго з беларусаў. Колькі бы паклёпа на его не лілася. Ну і сённяшнім маім слухачам, может быть, цікава тое, што Булак Балахович, не гледзячы на тое, што он загінуў ад рук нацысцкіх акупантаў в Варшаве, і он был абсолютно непрымальнай фігурай, натуральна, для бальшавікоў, для камуністаў, на его шмат паклёпа лілося все жыццё. І першы артыкул в прессе про Станислава Булак-Балаховича, это газета «Грунвальд», написал всем вам вядомы Алесь Беляцкі, які сёння палітвязень, які сёння нобелевскі лаўрэат. Таксама это вельмі важны момант, бо і змаганне беларускай нацыі працягваецца, і працягваецца жыццё беларускай нацыі. Тым ліку і тым, што беларусы маюць памяць і памятаюць пра сваіх герояў. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!